вітання! Сёння мы знаходзімся на ўсходніх могілках горада Мінску, дзе пахавана эліта беларускай нацыі. Нядаўна тут знайшла прытулак Антаноўич Зінаіда Міхайлаўна. Машэра ў руху ўперад айчынную эканоміку. Яна прадпрымальніцкі шлях краіны. Выпускнікі сіняўскай школы 1971 года маюць права ганарыцца сваёй аднакласніцай, а яе нашчадкі увекавечаць памяць аб ёй у вёсцы Руда Клецкага раёна Мінскай вобласці. Таксама хачу заўважыць, што на гэтых могілках пахаваны знакавы адвакат Азгур Заір Заірович.